Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Апошнія 2 дні кіраўнік Беларусі правёў у Воршы, дзе зладзіў нават нараду з чыноўнікамі вышэйшага звена кіраўніцтвам Аршанскага района і вобласці, і таксама наведаў прадпрыемства. Было даволі весела назіраць за тым разносам, які па выніках зладзіў кіраўнік краіны міністрам і вышэйшым чыноўнікам. Як гэта выглядала з тэлеэкранаў, мы коротко зараз паглядзім для того, каб аднавіць атмасферу. Калі ласка. Причина одна – пофигическом отношении правительства к поручению президента. Поэтому на этой неделе внести предложение по замене всего руководства правительства. Всей верхушки из резерва кадров, который мною сформирован. Внести предложение по министру промышленности и по министру строительства. Он сидел, не мог отремонтировать крышу, выполнить поручение президента. Кто имел право отменять мои решения? И не дай бог, здесь не будет сделано то, что вы наметили, вчера вы нам эту программу развернули, и то, что я вам поручил. Не дай бог, это не будет сделано. Как вариант, Вовка направьте сюда, который будет вытягивать всю эту промышленность. В какой должности, я вчера Шерстневу сказал, пусть определяются. Не сделает, пойдет туда, куда я вчера сказал. Вы почему в Семашко больнице, Василий Иванович, не обеспечили выполнение моих поручений, как я сказал? Почему не оснастили? Почему не пришли ко мне, не сказали, что вы не можете выполнить? Не успели закупить. В Гомеле вы не успели, здесь вы не успели. В текущем году... Садитесь. Вы мне будете рассказывать о героизме. Президент поставил публично перед народом железобетонную задачу. Решите, точка. Все надо было бросить сюда, чтобы показать, что президент в стране есть, и он управляет страной, если уж на то пошло. А вы занялись саботажем. Мало того, извините за нескромность, что все на президенте здесь держится, на его авторитете. Люди только смотрят в рот, и тем президент приехал. Вы начали подмачивать авторитет президента? Это ваша работа, как начальника штаба и того же Шеймана, который пришел с первых дней с президентом. И того же Андрейченко, которого я еще не поднял, он ответственный здесь. Што стаіць за гэтай рэакцыяй вельмі гарачай кіраўніка Беларусі на сітуацыю ў Воршы, мы сёння абмяркуем з палітолагам Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень. Шмат хто пытаецца, а чаму менавіта Ворша? Што ж туды ён паехаў і там устроіў такі разнос? Я прачытаў ваш блог, паглядзеў, вы тлумачыце, чаму менавіта гэты рэгіён. Давайте і людзям раскажам, што ж у Воршы такога? Ну, сам Лукашенко даволі дзіўна патлумачыў, чаму менавіта Ворша, Варшанскі раён узяты ў якасці такога абразца паказальнага, на прыкладзе якога павінна прайсці мадэрнізацыя іншых такіх буйных райцэнтраў у Беларусі. Як ён сказаў, не таму, што гэта моя радзіма, а як вядома, ён нарадзіўся ў гарадскім пасёлке Копы Аршанскага раёну. Але ён сказаў, што у Оршы шмат установаў, якія народ называе турмою. І таму людзі, якія там жывуць, гэта людзі, якія прайшлі гэтыя установы. Чаму менавіта гэтым людзям трэба даваць прыярытэты? Ну, гэта такая дзіўная логіка. Ну, але яшчэ я патлумачу гэта тым, што у Оршы сапраўды некалькі прамысловых прадпрыемстваў. І яны дрэнна працуюць. А фактычна на гэтай нарадзе было сказана, што яны ўсе праблемныя. І таму, калі ўжо пачынаць нешта рабіць з прамысловасцю, то, магчыма, з Воршы пачынаць
і была некая логіка. Ну, але логіка такая, якая ідзе ў рамках існай беларускай сацыяльнай мадэлі. Кіраўнік Беларусі, у прынцыпе ж, прыйшоў адтуль, знізоў. Ён, падавалася, павінен добра ведаць сітуацыю ў прамысловасці, на заводах, на прадпрыемствах і гэтак далей. Я вось проста учора падумаў, што дастаткова было прыехаць яму у любы горад у рэгіёне, пайсці практычна на любы завод, і ён бы пабачыў тое, калі не горш, чым што ён пабачыў у Воршы. Вот для яго гэта сакрэт, вот, што такая сітуацыя адбываецца. Не, тут праблема ж у тым, што год таму ён даў даручэнне пачаць мадэрнізацыйны праект у Аршанскім раёне. Значыць, урад правёў спецыяльную нараду на гэтую тэму. Была прынята спецыяльная пастанова на гэтую тэму, дзе прадугледжваліся некія бюджэтныя субсідыі, плюс банк развіцця ў рамках дзяржаўнай праграмы павінен грошы быў выдаткоўваць. Паводле кіраўніка Віцебскай вобласці Шарснёва, дзесьці некалькі разоў бюджэт Аршанскага района больше за бюджеты ўсіх астатніх рэгіёнаў Віцебскай обласці. То бок туды ўбухалі вялікія грошы. І Лукашенко прыехаў праз год паглядзець, што ў выніку. І ён убачыў тое, што, як вы кажаце, як і ў любым, так сказаць, іншым беларускім дзяржаўным прадпрыемстве. Вось, таму гэта яго абурыла. Ну і акрамя таго, ведаеце, вось з таго, што ён казаў, чыноўнікі перасталі выконваць яго даручэнні. То бок чыноўнікі перасталі яго баяцца. А ва ўмовах аўтарытарнага рэжыму, для аўтарытарнага лідара гэта вельмі небяспечна, калі чыноўнікі, калі номенклатура перастане яго баяцца. Вось. І трэці момант. Тут уже, я думаю, некія такія выпадковыя рэчы яго вельмі абурылі, калі ён вырашыў схадзіць у туалет, і там высветлілася, што туалет не прыбіраюць. Вось. І вось такая паказуха, калі там асфальт кладуць на траву, і ён нават гэта ўбачыў. Вось. То бок, такія некія дробязі, якія яго абурылі. Таму і гэта выклікала такі, так сказаць, выбух незадаволенасці. Зразумела рэакцыя, што там можа быць вот прадпрыемства, на якое ён прыйшоў, што там сапраўды нічога не зроблена, і, магчыма, вінаваты міністр прамысловасці, які, вот, як вы кажаце, раз ужо ўзяліся зрабіць з гэтага горада, з гэтага рэгіёна і прадпрыемстваў, якія працуюць у гэтым рэгіёне, нешта такое паказальнае, не зроблена. Добра, паляцеў міністр прамысловасці. А прычым тут міністр, скажем, будаўніцтва за даху неадрамантаванага? Ці ўсё ж такі адпавядае? Я так разумею, што былі распісаны розныя заданні па розным міністэрствам, за якія адказваў некі пэўны міністр. І вось якраз на вочы Лукашэнку трапілася сітуацыя, калі той аб'ект, за які адказваў міністр будаўніцтва, якраз ён не быў рэалізаваны. Я так тлумачу вось гэтую сітуацыю. Добра, прагучала такая фраза, мы вернемся крыху назад, пра што вы гаварылі, пра тое, што не выконваюцца загады, указы кіраўніка краіны. Але, можа, яны не выконваюцца таму, што іх столькі, што нават Качанова, называючы лічбу, колькі выканана, колькі не выканана і колькі ўвогуле іх было там за апошні год, заблыталася ў лічбах. Можа, з-за гэтага проста ідзе невыкананне? Бачыце, ёсць розныя заданні. Ёсць некія заданні, скажам, вялікія макраэканамічныя, там, праз некалькі гадоў давесці там валавы ўнутраны прадукт да пэўнай колькасці мільярдаў даляраў, ці павысіць заробкі да 1000 рублей сярэдняй у краіне. Гэта такія макраэканамічныя заданні, якія цяжка выканаць. І таму за гэтае невыкананне, я думаю, ён глядзіць на сітуацыю скрозь пальцы. А вось тое, што дах
пабудаваць на нейкім заводзе, да? Гэта рэальна выканальнае, але яны не выконваюцца. То бок некія такія канкрэтныя прыватныя рэчы, якія маглі б выканаць нават ва ўмовах дэфіцыту грошай, але яны не былі выкананы. Я думаю, што гэта таксама яго моцна разлавала. А ў чым прычына гэтага невыканання, на ваш погляд? Сапраўды, вот як сказаў Лукашенко, пафігістычным стаўленні да яго указаў? Не, ну тут же ёсць аб'ектыўныя прычыны. Ёсць некі бюджэт, які прыняты на год, нават на пяцігодку ёсць некія планы. Вось. Там распісаны кожны артыкул, колькі грошай, на які праект і так далей, і так далей. І раптам у сярэдзіне фінансавага года Лукашенко падымаецца і кажа, вот трэба падняць оршу. А дзе браць грошы? І гэта ж не прадугледжана бюджэтам. І таму ўрад, зразумела, спрабуе недзе, так сказаць, па некім крыхам аднекуль некія грошы браць. А тым больш ва ўмовах даволі, ну, скажам, жорсткага кантролю за расходамі дзяржаўных рэсурсаў. Бо друкаваць новыя грошы і укідваць у эканоміку як бы не дазваляе Нацыянальны банк, таму што это павялічыць інфляцыю, дэвальвацыю, курс рубля абрынецца і так далей. Вось, таму тут ёсць некія аб'ектыўныя прычыны. Для таго, каб мадэрнізаваць гэтае прадпрыемства, трэба вялікія рэсурсы, якіх, ну, калі іх кінуць усе дзяржаўныя рэсурсы, то аголяцца іншыя праблемы, іншыя задачы. Таму тут ёсць пэўныя аб'ектыўныя рэчы. Вось. Акрамя таго, ну, як вядома, дзяржаўныя прадпрыемствы дрэнна працуюць, таму што дзяржава дрэнны ўласнік. Тут яшчэ адна аб'ектыўная прычына ёсць. І вось эта сітуацыя, калі там два завода насупраць адзін аднаго, інструментальны і завод станкабудавання, і не могуць дамовіцца пра тое, каб станкі сюды паставіць, да, і Лукашенко даў каманду, вот трэба, каб з краснага барца праз плот, да. Так праблема ж у тым, што пытанне, хто ж будзе плаціць за гэтыя станкі. Праблема ж не ў тым, што паставіць. Праблема, каб гэта было эканамічна выгадна ўсім. А пра гэтую выгаду ніхто і не думае цяпер. Мы працягнем размову пасля кароткага выпуску навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, у нас в эфіры Валерый Карбалевич, палітолог, і разам з ім у сумесным стрыме Еўрарадыё і Е-прамова мы аналізуем вынікі разносу, які ўчыніў кіраўнік Беларусі ў Воршы. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Слухайце Еўрарадыё. Далеко, я був парубок моторний, лелеки бачили, як рушив я на південь. Рушив я на південь, бо набридло все. До того ж те, що далі завжди краще, ніж те, що поруч. Твоя краща здобич, ще не здобута здобич. Диви, які жовті жнива під обрієм, а ті, що під ногами вже зломлені. Рушив я на південь, були поруч люди, казали, рушимо швидко, усюди буде нам дім, усюди небо нам стеле. Пливи, мій корабель, пливи. Тік-тікаю, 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 тік-тікаю. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Кампанія «Белавія» правядзе 16 жніўня распродаж квіткоў. Яны будуць каштаваць 50 еўра плюс зборы. Некалькі важных умоваў. Квіткі трэба абавязкова браць у абодва бакі. Паляцець можна ад 1 кастрычніка да 20 снежня. У акцыі бяруць удзел усе накірункі «Белавія», апрача Бейрута. Акцыі падобнага кшталту «Белавія» праводзіла і раней.
Выніковы кошт квіткоў вагаецца ад 55 еўра, гэта ў Маскву Жукоўскі, да амаль 150, Парыж у абодва бакі. Некаторыя кошты: Варшава 95 еўра, Брюссель 95, Прага 113, Барселона 113, Ереван 135 еўра. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі ўключаў маладзёна ў студэнцкія атрады, і яны пра гэта і самі не ведалі. Парушэнні выявіліся падчас пракурорскіх праверак. Як інфармуе прэс-служба, Мазырскі раённы камітэт неабгрунтавана ўключыў у склад 2 студэнцкіх атрадаў ажно 32 асобы. Усе яны былі працаўладкаваныя самастойна. Дамовы аб арганізацыі працы студатрада з прадпрыемствам не было. Такія ж парушэнні выяўленыя ў Брагіне, Рагачове, Лоеве і Чэрвені. Таксама стала вядома, што ў шэрагу выпадкаў БРСМ не рэагаваў на прапановы прадпрыемства аб стварэнні студэнцкіх атрадаў. Паводле апошніх звестак, у Генуі, дзе абрынуўся аўтамабільны мост, загінулі 38 асобаў, 3 непаўналетніх. Дзесяткі чалавек атрымалі траўмы. Італьянскія ўлады не выключаюць, што колькасць ахвяраў можа павялічвацца. Здарэнне адбылося ўчора з вышыні 50 метраў на чыгунку, і на будынкі рухнуў мост і дзесяткі аўто. Сёння чакаецца спякотнае надвор'е, якое будзе перамяжацца дзе-нідзе дажджамі і навальніцамі. Удзень слупок тэрмометра 22-28 да 30 градусаў вышэй за нуль на Гомельшчыне. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, падчас якога мы разам з палітолагам Валерыем Карбалевічам абмяркоўваем, аналізуем і асэнсоўваем разнос, які ўчыніў чыноўнікам Александр Лукашенко ў Воршы. Паляцелі ўжо міністр прамысловасці і паляцеў міністр архітэктуры і будаўніцтва. Таксама звольнены кіраўнік аршанскага райвыканкама Александр Пазняк. Тым не менш, падчас гэтага разносу прагучала такая фраза, што замяніць усё кіраўніцтва ўраду. Як вы думаеце, ці будзе выканана гэта даручэнне? Можа быць, ці это не даручэнне, ці это было, так сказано, згарача, так бы мовіць, Александра Лукашэнкі. Ці ўтрымаецца Кабякоў? Ну, цяжка нешта прагнасаваць. Сапраўды, калі б усе пагрозы, якія Лукашенко выдае чыноўнікам, спраўджваліся, то увесь урад даўно ўжо сядзеў бы ў турме, прычым па некалькі разоў. Вось. Але таму гэтыя яго пагрозы часта выглядаюць як некія такія пужалкі, каб напужаць, каб прымусіць больш эфектыўна працаваць, хаця ці можна такім чынам прымусіць. Вось. І сапраўды спачатку ён сказаў пра вярхушку ўрада, потым удакладніў толькі пра 2 міністраў. Усё можа быць, але лагічна было б мяняць урад ва ўмовах, калі быў крызіс, 15-16 год, калі ўсе валавыя паказнікі падалі. Цяпер, здаецца, некія паказнікі пайшлі ўверх, і на гэтым некім пад'ёме мяняць урад, ну, не совсем лагічна, ну, але у Александра Григоровича іншая логіка. Але я б яшчэ хацеў бы вярнуцца к самой як бы ідэі гэтага пад'ёму аршанскага заводу. Правалілася ідэя мадэрнізацыі па некіх галінах, скажем, галіна дрэваапрацоўкі, памятаеце, гэта вялікая эпапея, калі таксама Лукашенко ездзіў па прадпрыемствам і там, так сказаць, таксама ўсіх ганяў і здымаў з пасадаў. Вось. Праваліліся іншыя праекты, скажем, цэментныя заводы, шклозаводы, льнозаводы, пра якія, дарэчы, казаў Лукашенко на гэтай нарадзе. Ну, а вось цяпер вырашылі, што трэба пачаць мадэрнізацыю па рэгіёнах, да. А я не думаю, што гэты праект будзе больш удалы, таму што якая розніца. Яшчэ на што б я звярнуў увагу. А вось гэты разнос, гэта такая вяртанне, рэцыдыў адміністратыўна-камандных метадаў кіравання з'явіўся пасля таго, як канцы мінулага года было прынята шэраг прэзідэнцкіх дэкрэтаў і указаў пра распрыгоньванне ініцыятывы, пра свабоду бізнесу і іншае. І таму як бы вось тое, што адбылося ў Воршы, гэта як бы рэцыдзіў вяртання да ранейшых метадаў.
Таму што нават калі сапраўды паставіць задачу вось падняць Аршанскі раён, то лагічнае было б што рабіць першую чаргу, стварыць нейкія стымулы. Скажем, вызваліць гэтыя прадпрыемствы, якія працуюць там ад падаткаў, стварыць умовы для таго, каб туды пайшоў бізнес таксама, вызваліць іх ад падаткаў. Нарэшце ўзяць і прадаць гэты інструментальны завод прыватніку. Але прычым прадаць за танна, але абавязаць яго, скажем, не скарачаць працоўныя рэсурсы. Да. Таксама можна было, але бачыце, ён вяртаецца да такіх адміністратыўных метадаў, зняць з пасады, пагразіць турмой і так далей. Такі Орша гэта такі рэцыдзіў адміністратыўна-каманднай эканомікі, які з'явіўся пасля таго, як здавалася б, уже пачалі працаваць нейкія іншыя механізмы, прыватныя, рыначныя. А як думаеце, міністр прамысловасці, ўжо былы міністр прамысловасці, сапраўды пераедзе ў Оршу і будзе там працаваць невядома на якой пасадзе на этом заводзе? Я разумею так, таму што вось якраз адносна яго было вельмі канкрэтнае даручэнне. Таму я думаю, што вось гэта даручэнне ніхто не асмеліцца не выконваць. Бачыце, вызвалілася ж пасада старшыні райвыканкама Аршанскага, таму я не выключаю тут такая змена, такі чэйндж. Але ж сказано на завод і прыстроіць яго на якую-нибудь пасаду, неважна там на якую. Гэта ж таксама пасада. Ён на пасадзе старшыні райвыканкама будзе кіраваць усімі заводамі. Добра, яшчэ пад раздачу патрапіў такі досыць цікавы чалавек, спадар Андрейченка. І тут дзіўная сітуацыя. Па-першае, спадар Андрейченка гэта спікер палаты прадстаўнікоў, кіраўнік палаты прадстаўнікоў. І два моманта. Увогуле, наколькі гэта законна спікера палаты прадстаўнікоў, чалавека, якога абраў народ, нібыта абраў народ, прызначаць упаўнаважаным прэзідэнта па вобласці. Гэта адно. А па-другое, калі ён упаўнаважаны, ён чыста вот так как бы назірае і ўсё. У яго функцыях няма нейкага там такіх вот нейкіх іншых функцый, апроч таго, каб назіраць. Чаму Андрейченка менавіта патрапіў пад раздачу, а не памочнік прэзідэнта, інспектар Суботін, які нібыта павінен кантраляваць выкананне загадаў кіраўніка краіны? Тут цікава тое, што як бы кантраляваць і кіраваць прызначаны шмат людзей. І той жа Андрейченка, і кіраўнік вобласці Віцебскай, і кіраўнік райвыканкама, кіраўнік справамі прэзідэнта Шэйман, а яшчэ ж Касінец, памочнік прэзідэнта, які, так сказаць, па асобным даручэнням, які таксама павінен быў кіраваць. Плюс кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта атрымала выхаварці, як яна там гучыць, сакратар Рады бяспекі, кіраўнік урада нарэшце. То бок, калі, што называецца, шмат кіраўнікоў, то такі эфект, усе мяняне як дзіця без носу, што называецца. А што тычыцца сапраўды вось гэтай сітуацыі, калі кіраўнік заканадаўчай улады, якая павінна быць незалежная ад выканаўчай улады, атрымоўвае нейкія канкрэтныя даручэнні ад прэзідэнта, да? Это такая цікавая, чыста беларуская сітуацыя, якая дэманструе ўсім, хто яшчэ сумняваецца, што ў Беларусі няма незалежных ад прэзідэнта галіна ўлады. Я памятаю, што ён даваў даручэнні старшыні Верхоўнага суда, Канстытуцыйнага суда, нейкія даручэнні даваў канкрэтныя і так далей. Таму для Беларусі гэта норма, хаця для нават з гледзяча закона гэта сапраўды ёсць вялікія пытанні. Што кіраўніка краіны так абурыла, што пафігістычна ставяцца чыноўнікі да выканання яго указаў і даручэнняў. У той жа самай Віцебскай вобласці ёсць памочнік прэзідэнта інспектар Суботін, які павінен сачыць за выкананнем даручэнняў прэзідэнта і дакладваць. Альбо там прэзідэнту, што не даручаюць і мяне не слухаюцца, альбо тут людзям стучаць кулаком і говорить, тут же ж ёсць такое даручэнне, выконвайце. Калі не выконваецца, а па выніку атрымліваецца, так Суботін галоўны вінаваты. Так у тым жа справа, што вінаватых адразу шмат і адказных за гэтую справу таксама шмат апынулася.
Вось. Увогуле, гэта ж мадэль ручнога кіравання. Калі кіраўнік прыязджае на месцы, пачынае даваць указанні, гэта проста класіка. Вось. І чаму Лукашенко так супраць прыватызацыі, супраць дэмантажу дзяржаўнага сектару эканомікі, хоць ён абсалютна неэфектыўны. Шмат прычын, чаму Лукашенко супраць рынкавых рэформаў, але адна з іх таксама такая. Калі ўсё будзе прыватна, то як жа Лукашенко можа такія разносы даваць, да? Вось. Прыватніка ўсё ж такі цяжэй прымусіць нешта рабіць, чым дзяржаўнага чыноўніка. Вось. А калі знікнуць вось такія селектарныя нарады, знікнуць такія разносы, Лукашенко страціць шмат свайго іміджа, знікне той непаўторны стыль, якім Лукашенко ўжо шмат гадоў кіруе. А, як вядома, чалавек — гэта стыль. Пра поўную службовую неадпаведнасць пасадзе, якую ён займае, было сказана сакратару старшыні службы сакратару Савета бяспекі Засю. Вот калі у нас Савет бяспекі, то есть нацыянальную бяспеку, ёй займаецца, курыруе чалавек, які не адпавядае сваёй пасадзе, пра што это гаворыць? Ці можна было гэта агучваць ввогуле на ўсю краіну? Я так разумею, што ў Аршанскім раёне ёсць прадпрыемствы ваенна-прамысловага комплексу. Бачыце, там задзействана і гэтая структура, якая адказвае за ваенную прадукцыю. Таксама там ягоным начальніку Лукашенко быў вельмі незадаволены. А там, дзе ёсць ВПК, там ужо і задзейнічана Рада бяспекі, Савет бяспекі, якім кіруе Зась. Я думаю, што менавіта гэтым тлумачыцца. Памятаеце нядаўную гісторыю, як там верталётны завод вярнулі ад украінскага гаспадара, уласніка назад у дзяржаву. Нацыяналізацыя адбылася. Гэта таксама ж Аршанскі раён. Таму я думаю, што з гэтым звязана гэта. Ўсё ж такі шмат хто з экспертаў, аналізуючы гэтую сітуацыю, кажа, што, можа быць, гэта не больш, чым піар-акцыя, такая напярэдадні будучых прэзідэнцкіх і парламенцкіх выбараў. Як вы лічыце, ўсё ж такі звязаны гэтыя дзве падзеі, учорашнія і будучыя выбары, я маю на ўвазе, з тым, што адбываецца? Вот з этой рэакцыяй такой. Не, зразумела, што гэта піар-акцыя. Лукашенко публічны палітык. І ў любым выпадку, у любы раз, калі ён выходзіць на публіку, калі перад імі стаіць тэлекамера, то ён разумее, што ўсё, што ён скажа, гэта будзе неяк працаваць ці са знакам плюс, ці са знакам мінус на грамадскую свядомасць. Таму зразумела, што гэты разнос у Оршы быў арыентаваны на беларускае грамадства. Это так, это абсалютна. Ці звязана гэта з выбарамі? Калі так апасредавана, то можа і звязана, ён проста вярнуў сябе той вобраз, які ён стварыў у пачатку сваёй дзейнасці, як жорсткага начальніка, які там ганяе іншых начальнікаў. Народу гэта падабалася. І вось ён цяпер час ад часу хоча вярнуць гэты вобраз сябе зноў. Наколькі гэта працуе, гэта ўжо іншае пытанне. Вот я хацеў менавіта на гэта звярнуць. Вот народу падабалася гэта раней. Зараз-то людзі змяніліся, людзі ўжо пачалі бачыць, што ганяе, а толку. Все адно нічога не мяняецца. Ні сістэма кіравання, ні эканамічная сітуацыя, ні сітуацыя ў маёй уласнай кішэні ад гэтага. Бачыце, для таго, каб даць адказ на гэтае пытанне, трэба правесці сацыялагічныя пытанні. А незалежная сацыялогія ў Беларусі практычна вынішчана. І таму цяжка нам зараз меркаваць, наколькі гэта працуе. Я думаю, па маім меркаванням, што працуе значна менш, чым гэта працавала раней. Па простай прычыне, сапраўды эканамічная сітуацыя ў Беларусі не паляпшаецца. І людзі гэта адчуваюць.
і людзі адчуваюць, што наперадзе нічога добрага не чакае, што гэта ўжо надоўга гэты крызіс і гэтыя цяжкія ўмовы, а можа назаўсёды. І ў такіх умовах, калі людзі бачаць, што ўсё дрэнна вакол, гэтыя спектаклі, я думаю, даюць значна меншы эфект, чым гэта давала раней. Что будет далей, вот, на ваш погляд? Вот чым вот это завершится? Паціху гэта хваля незадаволенасці Лукашэнкі тым, што як ставяцца чыноўнікі да яго указаў, увогуле ўсё эта сітуацыя, яна будзе спушчана на тармазах, ці ўсё ж такі будуць неяк накручваць сітуацыю далей? Не, ну я думаю, што нешта ўсё ж будзе зроблена, будуць выдзелены новыя грошы на Аршанскі раён, будуць часткова мадэрнізаваны гэтыя прадпрыемствы. Вось, то бок нешта будзе зроблена, добраўпарадкаваны, магчыма, гарады. Вось, гэта асабліва вялікіх грошай не патрабуе. Вось, іншая справа, ці стануць працаваць эканамічна эфектыўна гэтыя прадпрыемствы дзяржаўныя. Вось тут у мяне вялікія сумненні. Глядзіце, вось дрэваапрацоўчыя заводы нібыта мадэрнізавалі, грошы асвоілі, з'явіліся новае, так сказать, абсталяванне, але ці сталі яны прыбытковымі? Абсалютная большасць не. Я думаю, што прыкладна такая ж сітуацыя будзе і тут. То бок правядуць гэтую працу, але эканамічнага эфекта гэта не дасць у тым сэнсе, што прыбытковымі гэтыя прадпрыемствы наўрад ці стануць. Ну і апошняе. Кіраўнік краіны сказаў, што давайте вот замяніць гэтых чыноўнікаў міністраў, возьмите мой тут, так бы мовіць, славы запасных, іх, маўляў, дастаткова. Але вот ці сапраўды дастаткова? Ці шмат у нас сёння людзей, якія гатовыя ісці працаваць у такую сістэму, калі вот пастаянна кнут і рэдка пранік, толькі там для асабліва набліжаных у драздах? Ну, бачыце, у Беларусі то не вельмі-то і пытаюць у чыноўнікаў, хоча ён ці не хоча. Было ўжо шмат выпадкаў, калі людзей проста застаўлялі, прымушалі працаваць. Таго ж Воўка, напрыклад, хто яго пытае, хоча ён ехаць у Воршу ці не хоча. А вот як бы накіроўваюць под пагрозай турмы. Вось, таму я думаю, што людзей, якія будуць працаваць, гатовы працаваць, заўсёды ёсць. Іншая праблема. Сама эканамічная мадэль, сацыяльная мадэль, яна неэфектыўна. І ў рамках гэтай мадэлі мяняць чыноўнікаў адных, другімі, старых, маладымі, з Мінска накіроўвай у Оршу ці наадварот, але ад гэтага кардынальна сітуацыя не памяняецца, бо трэба мяняць саму сацыяльную мадэль. Да, з гэтай нагоды прыгадваецца стары анекдот пра праблемы ў публічным доме і вырашаюць, што ж ўсё ж такі рабіць, койкі мяняць месцамі ці тых, хто там працуе. Ёсць яшчэ анекдот, што трэба мяняць сістэму, калі сантэхнік, так сказаць, там у райкоме партыі чыніць абсталяванне. Да, зразумела. Дзякуй вялікі. У мяне ў гасцях сёння быў палітолог Валерый Карбалевич. Мы абмяркоўвалі разнос, які ўчыніў Александр Лукашенко чыноўнікам у Оршы. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце Еўрарадыё. У нас сёння будзе яшчэ шмат вельмі цікавых людзей і цікавых эфіраў.